Сутра аб поўным вынішчэнні Дхармы. Гэтак я чуў. Адзін час Будда перабываў у гаспадарстве Кушынагара. Праз 3 месяцы ён меўся адысці ў парынірвану. Разам з усімі манахамі і бадхісатвамі да яго ў адведкі прыйшла агромністая грамада, і ўсе пакланіліся яму да зямлі. Шанаваны светам быў у нерухомасці і цішыні і нічога не прапаведаваў, не вылучаў свайго ззяння. Мудры Ананда пакланіўся Будду і сказаў: «Шанаваны светам, заўжды, калі ты выкладаў Дхарму, тваё велічнае ззянне было непаўторным. Але цяпер сабраўся вялікі натоўп, а тваё зіхценне зусім не выяўляецца. У чым прычына? Гэта ж нездарма, і мы хочам, каб ты патлумачыў нам значэнне гэтага». Будда прамаўчаў і нічога не адказаў. Ананда паўтарыў сваё пытанне тройчы, і тады Будда прамовіў: «Пасля майго сыходу ў нірвану Дхарма апынецца на мяжы вынішчэння. 5 смяротных грахоў забрудзяць свет і запануе парадак дэманаў. Дэманы стануць манахамі, каб пашкодзіць і знішчыць маю сцяжыну. Яны будуць насіць свецкія строі і каляровую адзежу. Яны будуць піць віно і есці мяса, забіваць жывых істот у сваёй хэнці да вытанчаных смакаў. У іх не будзе спачувальнай мыслі, яны будуць ненавідзець адно аднаго і зайздросціць адно аднаму. Час ад часу будуць з'яўляцца бадхісатвы, будды-самотнікі і архаты, якія будуць сумленна назапашваць заслугі і ставіцца да ўсіх істот з пашанай. Людзі будуць ім пакланяцца, а яны будуць справядліва ўсім прапаведаваць і ўсіх настаўляць. Яны будуць шкадаваць бедных і клапаціцца пра старых, пра тых, хто жыве ў нястачы і цяжкасцях. Яны будуць пераконваць людзей шанаваць сутры і выявы, рабіць усё тое добрае, што прыносіць заслугі. Іхная воля і характар будуць зычлівыя і спагадлівыя. Яны не будуць здзеквацца з людзей, а не шкодзіць ім. Наадварот, будуць ахвяраваць сабой, каб уратаваць астатніх. Яны не будуць сябе шкадаваць, але стрываюць абразы, будучы добразычлівымі і ўраўнаважанымі. Штораз, калі такі чалавек з'явіцца, хеўра дэманаў у манаскіх строях аб'яднаецца супраць яго ў сваёй нянавісці, будзе на яго паклёпнічаць і разносіць па свеце пагалоску пра ягоныя памылкі. Такі чалавек будзе выгнаны і высланы. Дэманы не дазволяць яму застацца на адным месцы. З таго часу ўсе людзі развучацца назапашваць заслугі паводле маёй сцяжыны. Храмы будуць пустыя і закінутыя. Іх больш не будуць рамантаваць, а дадуць ім ператварыцца ў руіны. Манахі не будуць прагнуць нічога, апроч раскошных рэчаў, будуць іх назапашваць і не будуць імі дзяліцца, не будуць чыніць дабро. Яны будуць гандляваць рабамі і рабынямі, араць і засяваць палі, выпальваць горныя лясы і прыносіць шкоду ўсім жывым істотам. У іх не будзе спачувальнай мыслі. Рабы стануць манахамі, рабыні манашкамі. У іх не будзе ніякіх заслуг, што здабываюцца праз практыкаванне сцяжыны. Яны будуць брудныя і разбэшчаныя,
несумленныя і няўрымсныя. Мужчыны і жанчыны не будуць жыць паасобку. Людзі такога кшталту стануць прычынай таго, што сцяжына стане плыткай і аслабее. Некаторыя будуць шукаць прыстанішча ў маёй сцяжыне і рабіцца манахамі дзеля таго, каб уцячы ад царскіх цівуноў, але не будуць прытрымлівацца манаскіх правілаў і парадкаў. У сярэдзіне і канцы месяцу яны будуць спяваць свае клятвы, але гэтыя спевы іх будуць стамляць і злаваць. Лянівыя і нядбайныя, яны не захочуць іх слухаць. Яны выберуць нешта тут, скароцяць нешта там, бо не захочуць прамаўляць усяго. Сутры не будуць прамаўляцца ў голас, а тыя, хто меўся б іх чытаць, не будуць разумець літар ані сказаў. Яны будуць прыдумляць непраўдападобныя тлумачэнні і абвяшчаць іх слушнымі, не абцяжарваючы сябе тым, каб запытацца ў тых, хто ведае. У сваёй фанаберыі яны будуць імкнуцца да славы, пыхліва выстаўляючы на паказ свае элегантныя манеры, каб уславіць сябе і атрымаць ад людзей як мага болей ахвяраванняў. Гэтай хеўры дэманаў у манаскіх строях наканавана, каб па завяршэнні іхных злачынных жыццяў іхныя духі і душы трапілі ў найніжэйшае і найстрашнейшае пекла авічы. У якасці пакарання за 5 смяротных грахоў яны будуць страшна пакутаваць у целах галодных духаў і жывёлы цягам столькіх кальпаў, колькі пясчынак у рацэ Ганг. Толькі пасля таго, як яны выкупяць сваю віну, яны змогуць пакінуць пекла, але народзяцца ў памежных абшарах, дзе не будзе доступу да 3 каштоўнасцяў. Калі дхарма апынецца на мяжы вынішчэння, тады на духоўным развіцці засяродзяцца жанчыны. Гэта яны будуць падтрымліваць звычку здзяйсняць добрыя ўчынкі. Мужчыны будуць лянівыя і абыякавыя, глухія да словаў дхармы. Манахаў яны будуць лічыць брудам і граззю, у іхных мыслях не будзе веры. Дхарма апынецца на мяжы вынішчэння, і ў той час усе багі будуць ліць слёзы. Пара дажджоў і засуха будуць чаргавацца абыяк. Збожжа 5 гатункаў не саспее. Паўсюль будуць шкодныя выпарэнні, многія памруць. Простыя людзі будуць высельвацца працай. Службоўцы будуць своекарыслівыя і жорсткія. Ніхто не будзе кіравацца маёй сцяжынай. Думкі ўсіх будуць скіраваныя на асалоды і бязладдзе. Распуснікаў і злыдняў будзе ўсё болей, як пяску ў моры. Добрых людзей будзе няшмат, у якіх 1-2. Таму што кальпа ўжо напярэдадні завяршэння, дні і месяцы будуць рабіцца ўсё карацейшыя, і жыцці людзей будуць прамінаць усё хутчэй і хутчэй. У 40 гадоў іхныя галовы ўжо будуць сівыя. Мужчыны будуць аддавацца полавай распусце, і іхная жыццёвая энергія будзе хутка растрачвацца. Яны будуць жыць нядоўга, самае большае да 60 гадоў. Мужчыны будуць жыць меней, але жанчыны даўжэй, да 70, 80 і 90 гадоў. Некаторыя з іх дажывуць да 100 гадоў веку. Часта будуць адбывацца вялікія паводкі. Яны ўдараць зусім нечакана, знянацку. Людзі ва ўсім свеце страцяць веру і будуць думаць, быццам свет – гэта нешта трывалае. Жывыя істоты ўсіх кшталтаў, людзі ўсіх рангаў, высокіх і нізкіх, будуць тануць і сплываць з вадою, плынь будзе іх насіць, і ўрэшце іх з'ядуць рыбы і чарапахі. У той час будуць жыць бадхісатвы, будды-самотнікі і архаты.
Хеўра дэманаў іх выгане, і яны не будуць жыць між людзей. Гэтыя тры кшталты паслядоўнікаў вучэння адыдуць у горы, у краі заслугаў. Спакойныя і стрыманыя, яны будуць там задаволеныя. Іхныя жыцці будуць падаўжацца, самыя розныя багі будуць іх бараніць і пільнаваць. І тады ў свеце з'явіцца бадхісатва месяцовага святла. Яны сустрэнуцца з ім, і дзякуючы гэтаму мая сцяжына зноў расквітнее. А праз 52 гады пасля гэтага знікнуць найперш Шурангама сутра і Пратьютпана Самадхі сутра. Пасля чаго 12 накірункаў Махаяны будуць цалкам знішчаныя і больш не з'явяцца. Манаскія касы нечакана збялеюць. Знішчэнне Маюдхармы будзе параўнальнае з дагараннем алейнай лямпы. Перад самым згасаннем агонь у ёй запалае найярчэй і найсвятлей, а пасля прападзе. Гэтак жа, як лямпа, дагарыць і мая дхарма. Што будзе далей, немагчыма апісаць падрабязна. Але праз некалькі тысяч мільярдаў гадоў пасля гэтага Майтрэя прыйдзе ў свет, каб стаць Буддам. Усё пад небам будзе цешыцца з міру, дабрабыту і роўнасці. Шкодныя выпарэнні развеюцца і знікнуць. Дажджу будзе акурат столькі, колькі трэба для добрага ўраджаю, збожжа 5 гатункаў будзе расці і каласіцца. Дрэвы будуць расці вялікія, і людзі будуць ростам, як асілкі. Усе яны будуць жыць незлічоную колькасць гадоў. Немагчыма злічыць, колькі жывых істот яны змогуць уратаваць. Мудры і высакародны Ананда пакланіўся Будду і спытаўся, якая будзе назва гэтай сутры? Як трэба яе шанаваць і практыкаваць? Будда сказаў Ананду, гэтая сутра будзе звацца сутра аб поўным вынішчэнні дхармы. Апавядайце яе ўсім, каб усе мелі яснае і поўнае яе разуменне. Гэта прынясе вам незлічоную колькасць заслуг. Калі вучні пачулі гэтую сутру, іхныя скрушныя і жалобныя мыслі натхніліся на дасягненне сцяжыны і ў разуменне непераўзыдзенай праўды. Усе яны з пашанай пакланіліся Будду і адышлі.